Вітаю ўсіх, я Кірыла Калеснік, і гэта умоўна геніяльнае шоу. Шоу, у якім правільныя адказы каштуюць амаль столькі жа, сколькі і смешныя, і наадварот. Шоу, у якім вы можете даведацца трошкі больш пра Беларусь, і шоу, якое мы лічым умоўна геніяльным. І гэта наш эксперыментальны выпуск! Умоўна геніяльнае шоу. Калі разумна не жартуеш, на шоу прыйшоў. Чаму ён эксперыментальны? Ён незвычайны. Сёння мы паспрабуем некалькі новых фарматаў і механік. Таму, калі яны вам спадабаюцца, пішыце пра гэта ў каментары, і мы іх зафіксуем. Вы таксама, ты людзі, які ў нас сёння ў зале, вы можете сказаць, што вось гэты фармат топ, вось гэты фармат не топ, і гэтак далей. Не забывайцеся на падабайкі, ставце іх, калі ласка, бо гэта паказвае нам актуальнасць нашага праекту. Таксама мы пакінулі в апісанні спасылкі на наш інстаграм у тыктоку, якім вы можете паглядзець цікавыя рылзы. Ну і, вядома, ёсць спасылкі на спецыяльныя пляцоўкі, як Buy Me a Coffee, Boosty і Patreon, на якіх вы можете падтрымаць нас грашыма. Прыкладна на гэтым з нейкай сумнай часткай усё, а мы ідзем да нашых галоўных удзельнікаў. Сёння людзей, якія пераблыталі наш сённяшні выпуск з Мэдгаля, віцебскі стендап-комік Ілля Шлемакоў. Беларуская дызайнерка, ды цяпер імпроў-комік, сапсавалі мы чалавека, Алена Дзяркач. І зорачка праекта «Умоўны чалавек», які кожны раз крынжуе, калі я кажу, што яна комік, Наста Ліпенкова. Хочаш пахныкацца, што ты не комік, вось гэта ўсё, што цябе тут няёмка? Нічого не атрымліваецца, я выглядаю вообще не я. Ты вельмі круто выглядаеш і прыгожа. Жудасна, скажи еще раз. Ты неверагодная. Каб вы разумелі, кожны раз, калі мы адглядаем выпуск, калі мы яго мантуем, акрамя таго, што ў мяне есть яшчэ 40 хвілін адглядзець, у мяне яшчэ 10-хвіліннае галасавое ад Насты, што я сябе не падабаюся, я раблю гэтае дрэнна, і я кожны раз пишу: не, Наста, ты малайчынка. І яна кожны раз такая: дзякуй, і ідзе спаць. Всё, у цябе... Пасля столькіх выпускаў я так і не зразумел, що мы гэта записываем. Повтори, що ты так. Ты малайчынка, у цябе все атрымліваецца. Каб вы трошки разагрэліся, у нас ёсць першы такі разміначны фармат, які называецца бліц. Сэнс у тым, што я буду задаваць вам па чарзе адзін за адным пытанні школьнай праграмы. Адзіная умова, па якой гэта ўсё будзе працаваць, вы не павінны даваць правільных адказаў. Балы вы за гэта таксама не атрымаеце, але хаця бы разамняцёся. Давайте дадзім ім імпульс на 3, 2, 1. 3, 2, 1! Якой сёння год паводле грыгарыянскага календара? Першы. Якая жывёла самая высокая ў свеце? Маці. Хто напісаў карціну Мона Лізы? Я. Як называецца частка слова, якая стаіць перад коранем? Фазер. Які метал з'яўляецца вадкім пры пакаёвай тэмпературы? Вода. У якой краіне знаходзяцца егіпецкія піраміды? Албанія. Як называецца вынік складання двух складаемых? Кава. Колькі планет уваходзіць у сонечную сістэму? 3 памады. Якая краіна з'яўляецца радзімай алімпійскіх гульняў? Албанія. Добра, што ты ўпэўнена. Раней ці пазней ты патрапіш у правільны адказ. Як называецца найменшая часціца хімічнага элемента? Найменшая. Якая мова з'яўляецца самай распаўсюджанай у свеце па колькасці носьбітаў? Крысіная. Пацуш'е. Колькі костак у дарослага чалавека прыблізна? 2. Як называецца прыбор для назірання за зоркамі? Інстаграм. Ну нельга правільныя адказы. Хто сфармуляваў закон сусветнага прыцягнення? Я. Якая краіна падаравала ЗША статую свабоды? Албанія! Все, аплодисменты. Ну што, размяліся?
Так. Тады ідзем да складаных пытанняў. Першая рубрыка, якая ў нас будзе, яна называецца беларускія ныці. Ці вы сядзіце ў беларускім трэц? Так. Не, я як беларус, я нідзе не сяджу. Мне падабаецца стаяць у трэці. Вось так. Галоўнае тады Хадзіць. трымайся за поручні. Хадзіць, так. Трэц стаў даволі папулярным сярод беларусаў, і таму мы вырашылі, што мы зробім спецыяльную рубрыку. Як заўсёды, вы павінны здагадацца, аб чым пытанне. Калі вы адкажаце правільна, вы атрымаеце 2 балы. Калі вы адкажаце смешна, вы атрымаеце 1 бал. Але калі мы ўжо ўсё здагадаемся аб усім, я зачытаю арыгінальны пост. І мы з вами паспрабуем на яго адказаць. Кожны з вас прапануе адзін з варыянтаў адказу. І тады самы смешны з гэтых варыянтаў, які мы напішам, атрымае яшчэ 2 балы. Вы гатовыя да пытання? Так. Нагадваю, што калі вам трэба падумаць над пытаннем, калі вы захочаце падумаць, вы можете паставіць пасля таго, як пытанне агучана, мяне на паўзу, іх таксама, і трошкі падумаць над гэтым пытаннем. Жыхарам Брэста у трэц прапанавалі паслугу. Сертыфікат, на які некаторыя хацелі б падарыць свайму былому. Што за паслуга? Сертыфікат на скатабойню. Паглядзець ці паўдзельнічаць? Гледзячы на якую суму? Ладно, плюс бал. Сертыфікат на удзел у спаборніцтве «Лепшая сям'я». У Брэсце. У Брэсце, конечно. Канешне. Сертыфікат у Турцыю на тое, каб лысіну ўбраць. Гэта нейкая асабістая гісторыя. Так? Наадварот, мне Для кажется. вельмі шмат якіх мужчын, так. Добра. Сертыфікат на курсы кройкі і шыцця, каб ён зашыў уже сваю зяпу. І І больш не дупу, шыў. і дупу. Ты хочаш, каб у былога не было ніякіх нічога Спосабаў добрага. заробку. Плюс бал Настя. Я думала, там сертыфікат на пашыў чырвоных сцягаў. Сертыфікат у Польшу. Тлумачу. Сертыфікат на Польшу. Давай. У Давай Польшу. так, давай так, Не, у адразу. Польшу. Тлумачу. Выбачайце, ваш сертыфікат на Польшу больш не працуе. Вось вам толькі Беласток. Ось і патлумачылі. Ну, глядзі. Я хочу Брэст. Літоўск. Брэст-Літоўск. Першае, ось. Брэст, он же побач Польшы, калі ты не ведаў. Да так? Ось. Сур'ёзна? Канешне. І каб ад мінулага пазбавіцца, даеш яму сертыфікат, і ён уязджае ў Польшу, і там жыве, і все. І табе ніяк не турбуе. А ты не лічыш, што ў горадню яго лягчэй перавесці? Не, ты быў у горадні. Ну так. Горадня і Польша. Добра. Экскурсія ў Багну. У адзін канец. Экскурсавод таксама У аднаразовы. тэме. Сусанін экскурсавод. Вось тут вы можете пабачыць гэтую бузіну. А вось тут вы можете больш нічога не пабачыць. А вось тут вы можете пабачыць вашых, так сказаць, предшественников. Сертыфікат у армію. А гэта што за флаер паслуга? Павестка клічыцца. Пазбавіце усіх вінок. Плюс Ну, я бал. лічу, так военкомат можа рабіць зараз, таму што, як яшчэ? Плюс бал Ілле, калі што. Давайте так. Існуе легенда, што менавіта гэта было самым вялікім страхам Гоголя. І нібыта праз 60 год пасля яго смерці аказалася, што ён з ім столкнуўся. Сутыкнуўся. Так, Гоголь, літургічны сон. Ён баяўся, што яго закапаюць жывым. Я не разумею, як гэта працуе. Калі я кажу, што ёсць нейкая праграма, у якой ёсць зялёная сава, нас спрабуе здагадацца аб гэтым 30 хвілін. Ты пра Дуаліпу? Калі... Так, Пра Дуаліпу. пра Дуаліпу. Калі я кажу пра тое, што чагосьці баяўся Гоголь, яна дае правільны адказ.
Гэта правільны адказ. Жыхарам Брэсту Трэц прапанавалі паслугу, у якой цябе пахаваюць зажыва. Сертыфікат, ну, вы можете падарыць свайму былому. Вось. 2 балы Насці. Давайте ёй пааплодзіруем за тое, што яна такая разумная падла. Вось. Я думал, сертыфікат на літургічны сон. Трэба было лепш разглядаць кнігі, калі ў мяне дома быў. Я Там не кніга быў у пра цябе, Гоголя я не была. быў у цябе дома. Там Я кніга пра не Гоголя быў у была. яе дома. Ні разу не быў. Не. Падла. Арыгінальны разумны. пост. Ты такой умніць. Да. Полторы. Рассажу. Брэст, Жабенка, з чэрвеня буду праводзіць практыку закапвання. У вас будзе унікальная магчымасць адпусціць пахаваць свой боль, залежнасці, слабасці, страхі і састарэлы светапогляд. Гэта арыгінал поста. Што вы хочаце на яго адказаць? Што бы ты адказаў? Колькі каштуе? Колькі каштуе? Колькі людзей памесціцца? Ці можна дзяцей? Ну, глядзіш, у якім эквіваленце. У якой форме? А 5-леткам бесплатна? Калі дзённік паказаць? Або справку? Якой дзённік у 5-гадовага дзіця? Ну, от я вучыўся так. А ці можна туди з собою взяти Bluetooth-колонку? Добра. Ну што, атрымліваецца, мы фіксуемся. Ці можна з дзіця? Што ты запытала? Колькі людзей памесціцца? Колькі людзей памесціцца, а цябе ці можна Bluetooth-колонку? Які вы лічыце самым смешным? Давайте так, варыянт Іллі. Варыянт Насты. Варыянт Алены. Так, плюс 2 балы Алене. Я пишу про то, ці можна з Bluetooth-колонкой. Так. Так, Наста, давай, гэта твоя адказнасць, націскай. Все, мы отправили. Помылки проверяю. Пытанне такое, хэштег, слимак. Слимак. Шлемаков. Денис, а можно на пахаванне з Bluetooth-колонкой? Все, на гэтым мы идем далей. Рубрика называется «Мы ведаем лепш». Зараз вы пачуеце пытанне, у якім можа быць некалькі правільных адказаў. Але ўсё ж такі гэта нейкі артыкул, таму у ім ёсць правільны адказ па меркаванню аўтара гэтага артыкула. Але калі вы напрыканцы дадзіце, ну і на працягу таго, як мы ўсё гэта абмяркоўваем, дадзіце больш годны адказ, вы атрымаеце за гэта 3 балы. Годны адказ, як зразумела, будзеце адзначаць вы, дарагія гледачы. Настаўнікаў папярэдзілі, што нельга рабіць пры дзецях, каб не страціць аўтарытэт. Замаўляць вось гэтыя пахаванні сябе. Показать? Не, можна замаўляць, можна заказваць, толькі не расказваць аб гэтым дзецям, не посціць нічога з труны. Рабіць нейкі контент з дзецьмі. Нейкі контент. Які контент? Як на нейкам востраве было. Плюс бал за педафілію. Я не пра... Так, стоп. А все, уже бал ёсць. Ладно, маці мной ганарыцца. Да яна ўжо адпісалася. Она адпісалася так. А бацька? А бацька? Бацька за намі сочыць. Казаць слова дыскета. А калі ты дыскетавед? Што рабіць? Настаўнік дыскетавед. Мяняць працу. Ну, мне здаецца, калі да цябе прыйшлі на урок дыскетаведання, то там ужо аўтарытэту няма і не будзе. Дыскетаведанне і краіна. Дыскетаведанне і коткі. Глядзі, я лічу, каб не страціць аўтарытэт, калі ты настаўнік перад дзецьмі, калі вы гуляеце Counter-Strike, не трэба ісці на А, калі все пайшлі на Б. І іншы варыянт, калі вы з імі гуляеце, мабыць, у доту, не трэба чапаць іх... Маці. Ну, маці... Ты думаеш, дзецям зараз 30?
Яны вельмі. Там, Мы ж для іх заўсёды там зрабілі больш узрост вось гэтага моладзі. Вось цяпер у нас Ілля моладзь. Плюс бал Іллі. Мабыць, не выкарыстоўваць нейкія модныя словы, За бізяпу. нейкія словы, каб не пазбавіць аўтарытэт. Я не ведаю. Яны сёння, я вось на іх наехаў, яны даволі разумныя. Ты адгадаў правільны варыянт. Нельга выкарыстоўваць зумерскі слэнг. Пра гэта, так, у меня тут напісана ў дужках чытаць пропаведдзю. Пра гэта распавяла дацэнт кафедры псіхалогіі прафесійнай дзейнасці і інфармацыйных тэхналогій адукацыі Інстытута псіхалогіі РДБУ імя А.І. Герцана. Эмінем. А нічога, што зумерам за 20 далёка. Не, зумеры, вось, мяжа ніжняя зумераў, гэта 2012 год. Вось. Гэта... А хто паміж міленіаламі і зумерамі? Ніхто. Тик-ток. Зулініалы, зіміленіалы, я не памятаю. Зеленіалы. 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 Те, хто за Зеленскага. А потым пакаленне альфа. Яны за каго? Альфа-банк? Дзе лепшыя квіткі? Добра. Правільны адказ мы здагадаліся. Плюс 2 балы Ілле. Давайте поаплодируем. Да не трэба. Сабе паапладуйце. Такі разумны. Вось, каб вы разумелі, я не сказаў такія словы, як Пепе, Шнейне, Ватафа, І дзякуй табе за гэта. 6-7. Вось, але я б выглядаў недарэчна як настаўніца. Карацей, цяпер вы можете прапанаваць варыянт таго, што не трэба рабіць настаўнікам пры дзецях, каб не страціць аўтарытэт. Можа, вы прапануеце нешта лепей, чым арыгінальны адказ. Не займатися паркуром 2026. Давай так. Калі мой настаўнік будзе ў 2026 годзе займацца паркурам, гэта будзе аўтарытэтна. Як і бітбоксам. Там, ведаеце, мода цыклічна. Ти приєднаєшся. Так, я паспрабую прыяднацца. Я думав, ти зараз скажеш Біткоін. Вось біткоін гэта ўжо мавітон. Вось. Не тапати хам'яка. Жывога. А што рабіць мужчынам тады? Так, яшчэ... Грець у картки на роздягання. У сэнсе не. Так. Аўтарытэт паднімецца, мне Так, падаецца. вы пакуль падымаеце аўтарытэт. Каб не пазбавіць аўтарытэт. Што настаўнікаў папярэдзілі, што нельга рабіць пры дзецях, каб не страціць аўтарытэт. Раняць мыло. Не бояться і не адчувай страх. Все, мне падаецца, на гэта можна скончыць. Як я Лепш не разумею, будзе. 3 балы аленя, так? Единоголосно. 3 балы аленя. Наступная рубрика інверсійнае пытанне. Гэтым разам вы пачуеце адказ замест пытання. Ваша задача знайсці, што менавіта было ў арыгінальным пытанні. Ваш адказ ад 3 до 6. Колькі далі беларусу? Плюс бал. Колькі свечак паставіць за здароўе? А там уже інтэрпрэтуй як хочаш. Інверсуй. Я зразумеў, якія свечкі. Плюс бал. Святочную. Колькі трэба піць піва? Ад 3 до 6 чаго? Літраў, келіхаў, А тут я не людзей. ведаю. Зависит ад асобы. Колькі завесці котак, каб страціць аўтарытэт? На зоне? Ты дзе? Колькі часу ад 3 до 6? Ад 3 до 6. Плюс бал. Колькі дзесяцігоддзяў вам спатрэбіцца, каб выйграць Еўрабачанне? На дадзены момант з тым, колькі Беларусь адпраўляе ўдзельнікаў, і пры гэтым, што мы не адправілі калісьці хіт «Дуй на мяне, дуй». Ён бы выйграў! Дуй на меня, дуй. Дуй на меня, дуй. Мне жарко. Гэтая песня, каб вы разумелі, гэта стан маёй душы.
асабіста сёння. Это першы контент OnlyFans у Трахатлукум. Дуй на мяне тут. Так, колькі трэба правесці дажынак у горадзе, каб горад стаў лепш? Каб горад стаў Віцебскам. Это мой другі адказ быў. Колькі трэба правесці славянскіх базараў, каб засталіся толькі славяне. Прабачце ўсё. Ад 3 до 6. Павяртайся да першага свайго адказу, гэта тое, што нам дадуць за яго. Плюс балу. Маі ўсё сённяшнія падказкі ў гэтай рубрыцы у тым, што я магу вам па аднаму слову адкрываць сапраўднае Так давай пытанне. наступнае. Ну, зараз Першае. табе так дапаможа. Колькі? Колькі? Колькі трэба мужчын, каб зразумець, што Высшую матэматыку. жадае жанчына? Ад 3 до 6. Ты не разумееш жанчын. Колькі Я трэба адзін там. Колькі трэба удзельнікаў, каб адгадаць гэтае пытанне? Ад 3? Так, хто хоча прыяднацца? Колькі трэба чалавек, каб гэта быў мітынг несанкцыйны? Ад 3 до 6. Там ужо ад 2. Колькі трэба сантиметраў, каб... Каб вымавіць словы сантыметры правільна? Так. Колькі трэба нарадзіць дзяцей, каб далі кватэру? Каму? Мне. А ражаць хто будзе? Я, ну. Плюс бал. Высидзіць. Ну, ўсё, займайся справамі, мы з вами паразмаўляем. Колькі словаў нам адкрые вядучы? Пакуль мы здагадаемся Што? поўнае пытанне. Ад 3 до 6. Добра. Колькі сантыметраў? Можешь не открывать далее. А хулі вы тады пиздите? Нам трэба мерч просто з гэтай цытатай. Колькі сантиметраў трэба? Узяць у рот? Што? Каб адчуць сябе вольным. Я не ведаю. Каб адчуць жыццё. Выжить. Каб адчуць смак жыцця. Колькі сантиметраў патрэбна быць бульба? Добры варыянт, мне падабаецца, але... Каб на яе сесть. Ладно, тады плюс бал. Колькі сантиметраў патрэбен быць твой бацька? Што? Не! А вось цяпер дагаварвай. Што? Колькі сантиметраў? Павінен быць твой бацька? Так. Ад 3 до 6. Гэта што за фанка-поп Лукашенко? Гэта не я. Бля, Гэта не я уявіце сябе вось такую хару. Я просто, каб вы разумелі, я надоечы хацеў набыць фанка-поп Круэлы де Віль. Ну, не ведаю, з якой мэты, але вось, ну, ёсць у нас некаторыя сходства. І вось, ведаеце, вось такая статная жанчына, якая заўсёды курыць, і вось такой гэты... Мундштук. Такое аблічча ў яе, вось такое маленькое цело, і вось такая Круэла де Віль. Яна выглядае, нібыта ў яе інсульт... Пчолы яе пакусалі, і вось яе раздула. З брыгады пчолы? Не сябр, не брат ты мне больш. Ілля Шлемакоў. Давайте так. Колькі сантыметраў у чвэрці жаночага гэтага ў Беларусі? Колькі сантиметраў гэтага? У чвэрці жаночых дылдакоў. Я бачу тое, што вы гэта. Я бачу тое, што... З дылдакамі скончана. Да просто ты сказал не быть разумными, а отказ как бы ну, зразумел. Ёсць нейкія жаночая штука, і вось чвэрць яе ад 3 до 6 сантиметраў. 3 до 6 сантиметров. Ага. Ёсць вось нейкі сімвал жаночнасці, які насамрэч ужо неяк... Вусы? Кулак. Вусы, кулак, што яшчэ у нас сімвалы... Это добей нас усіх. Сімвалі Памада. Памада. Ад 3 до 6 сантыметраў памада? Ну, чаму не? Ну, дарэчы, Ты бачыў у сабак, якая? Ладно, прабач. Умоўна інтэлектуальная шоу. Я заўсёды думаў, не прыцягнулі ли мы слово умоўны ў пачатак шоу? Просто, ну вось,
тупо з-за назви каналу. Не, дякую, Ілля. Не. Так, жанчыны, давайте об'яднацца. Что там у вас? Дайте на вас поглядеть, что у вас там от 3 до 6 сантиметров. Па даўжыня пазногця. Добрая От 3 версія. до 6. Ну, не. Ты не, Да, а ты ты что, не да- бачыў OnlyFans? Ладно. OnlyFans манікюршчыцы. Yes. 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 Валасы. Гэта неяк звязана з адзеннем. Адзеннем. Раней нібыта толькі... не, насамрэч... Гарсеты. Там была такая гісторыя. Спачатку іх насілі ўсе. Потым неяк так Гарсеты, здарылася, далее, наколькі ўцягваецца сантиметр што далее. вырашылі, што Парыкі. носяць іх Абцасы? толькі... Так, што носяць іх толькі А. жанчыны. Что Абцасы. Спачатку мужчыны толькі насілі. Колькі сантыметраў Каб абцас пагрызці у хоць. чвэрці жаночага абутку ў Беларусі? Ад 3 до 6 сантыметраў. Ну так, не дилдак, выбачай. Плюс 2 баллы оленя за правильный отказ. Наступная рубрика миссионерская. Наши классичные пытания. Я просто задаю вам пытание, вы шукаете правильный отказ, атрымліваеце плюс 1 балл, Яго калі яшчэ ён шукаць смешны. трэба, ну так, Отстой. толькі ж мужчын. Что? Ладно. Про каго напісаны артыкул, які пачынаецца з фразы «загадала снять трусы». Загадала снять трусы. Гэта рэальны артыкул на адном Ён з так называўся. медыйных парталаў беларускіх вядомых. Беларускі. Ён пачынаецца з 3 словаў «загадала снять трусы». На Новы год. На день на родину. Я раблю... На чацверг, типа. Наста, Чысты чацвер. Можна Чисто чацвер. Добра, плюс бал, Настя. Загадала снять трусы. Калі што Новая Ка- песня Александра Аляхно. артыкул про Александра Аляхно. Ну, конечно. Добра, плюс бал. Можа, дзяўчыны на гэтае, Купальня. як па-беларуску дзявішнік. Дзявошнік? Дзявуш. Дзякуй. На дзявошнік заказалі стриптызёра. Мгм. Загадалі зняць майткі. У мяне флешбэк, я узгадала асабістую гісторыю. Дык вось, у нас рэальна быў якісь момант такая гісторыя, гэта быў мала знаёмы мне чалавек, але чамусьці я аказаўся на яе дзівішніке. Там было шмат людзей, і гэта была, ведаеце, савецкая такая вось савецкі будынак і пакой, у якім была вось гэта секцыя, вось гэта класічная Стриптизераў? Так, класічная ГДРаўская секцыя. Вось, і прыходзіць стриптизер, пачынае танцаваць. Па-перша, усе госці сядзяць вось так вот па колу, пасярэдзіне сядзіць дзяўчынка на стуле, і вакол яе танцуе гэты стриптизер. Вось, і ён пачынае сыходзіць, а там была дзяўчына, якая ўжо была падпітая, вельмі актыўная, і яна вырашае, што яна пачынае з ім фліртаваць, а насамрэч яна просто вешаецца яму на шыю і кажа: «Хочаш, я цябе абліжу». А там такі, ведаеце, малады падкачаны хлопчык, але бачна, што яму заўтра на пары. Ну вось, нешта такое. Весці завтра пары. Весці, так, аспірант, магістр. Вось, і мы такі: ну давай мы ад цябе яе адцягнем, а ты бегі. А ён такі: а ў мяне касцюмы у іншым пакоі. Мы такія: так, ты ідзі за касцюмамі, а мы яе... І мы просто... Абліжым. І мы ей прыносім новы коктейль. Мы такі: хочаш новы коктейль? Яна такая: так, хачу. І яна пайшла за намі і забылася пра яго праз 3 хвіліны. Ён паспеў збегчы, і яна такая: а я нешта рабіла. Што? Вось, і не ўзгадала, што. Дык вось, ладно, я запиздзеўся, давайте. Што мы там адгадваем? Пра каго напісаны артыкул, які пачынаецца з фразы «загадала зняць трусы»? Даведаліся пра сакрэт маладосці Александра Рыбака. І што, змусілі яго зняць трусы? А для гэтага прачытайце артыкул.
А ты дакладна не хочаш працаваць у журналістыцы? Мы зараз табе столькі Загадала. знойдзем. Ты такая таленавітая. Такое далі. Таленавіты чалавек, таленавіты ва ўсім. Здымай трусы. Плюс бал Насці. Боже, як вы фліртуеце? Я нават гэта. Хто я такі? Алексеевич загадала зняць трусы. А што гэта рабіў савецкі чалавек? Чаму не? Судзячы па кнігах Алексеевич, гэта нешта звязанае з Савецкім Саюзам. Можа быць, у кагосьці ў сям'і такое прыданне вадзілася. Калі цябе сурочылі, трэба абавязкова цябе абцерці так майткамі. Здымай майкі. Чымі? Мацінамі. Калі дакладна памятаю. А мне падаецца, гэта адна з тых традыцый, якая існуе толькі ў тваёй сям'і. Таму ты не ходзіш да мяне. Ну, Ведаеце, гэта... у інтэрнэце калі- палазь знойдзеш. Хоум-відео? Я не готов. Там і кніжкі бачны настаны там. Вы вельмі блізка да правільнага адказу. Давайте так. Ой. Я читаю пачатак навіны цалкам. Згадала зняць трусы і давай мне чытаць малітвы проста ў чэлес. Давай мне. У вас два варыянты. Господи, боже, спасибо. Два варыянты. Спасибо. Не Положи ігуменя, в рот. не монашка. Казашка? Я не ведаю, ти так... В рифму треба А адказати. ви докладно, доктор? Лекар. Так. Доктор медицинских наук. Доктор математычных наук. Не, ну гэта некая бабка, шаптунья, там, я знаю, Так, нешта шаптуха. варажыла. Так, гэта бабкі-шаптухі. Карацей, гэта артыкул пра тое, што нейкі чалавек паспрабаваў у падлеткавым узросце. Ну як, не ён вырашыў, што ён паспрабуе. Гэта вырашыла яго маці. І вось тое, як ён апісвае сваю гісторыю. Мы прыйшлі ў цёмную, усю у абразах кватэру. Гучыць як пачатак 50 адценках шэрага. Гэта я просто так 50 читаю. адценку беларускага. І там такая згорбленая знахарка. Хустка, бародаўкі, нос, вусы, старэйшая за І ўсё. 70. Апісвае беларус. Яе, прабачце. Паклала мяне, значыцца, на ложак, загадала зняць трусы. І давай мне малітвы чытаць проста ў чэлес. І было казытліва праз вусы. Шчакатала яе. Яго. Пасля гэтага жанчына адчыніла акно і высыпала на падваконне І крупы. вылецела. Іх склявалі птушкі, якія прыляцелі, і нібыта забралі хваробу з сабой. А що за хвароб була? Што бабкі толькі не прыдумаюць, а? Падлеткавая пазваночная грыжа. І з шелесом зв'язана. Треба... Уваход жа дзесьці павінен Ну быць. так. Мікрафон ёй проста быў патрэбен. Так, выбачайся. Плюс 2 балы алені. Давайте, аплодисменты. Зараз я зачытаю пытаннем, у якім нечага не стае. Вы павінны здагадацца, ну як здагадацца, прыдумаць правільны адказ. Вы можете даслаць мне два варыянты. Адзін смешны, адзін правільны. Пасля гэтага я зачытаю ўсе варыянты адказаў, і вы паспрабуеце здагадацца, які з іх правільны. Я яшчэ падмешаю адзін верны варыянт. У Беларусі пасадзілі заснавальнікаў секты, якія верылі ў існаванне У Беларусі пасадзілі заснавальнікаў секты, якія верылі ў існаванне камунізма. У Беларусі пасадзілі заснавальнікаў секты, якія верылі ў існаванне даляра па 2 рублі. У Беларусі пасадзілі заснавальнікаў секты, якія верылі ў існаванне трыадзіны Святой Русі. У Беларусі пасадзілі заснавальнікаў секты, якія верылі ў здаровыя стасункі. У Беларусі пасадзілі заснавальнікаў секты, якія верылі ў існаванне адсутнасці заходняга ворага. У Беларусі пасадзілі заснавальнікаў секты, якія верылі ў існаванне імперыі. У Беларусі пасадзілі заснавальнікаў секты, якія верылі ў існаванне сабак. Пачнем з вас. Што вы лічыце правільным адказам? Так.
Ну, собаки гэта жорстка. Это... Я... Мне спадабаліся сабакі і А про отказы что будет? даляр Ну, по гэта 2 секта, мабыць, рублі. гэта і собаки. Что там было? Коммунизм, империя, А. Святая Русь, Троица Святая Русь, даляр по 2. Троица Святая Русь? Троица Что это не было за там. сумерский переклад? Там Троцкий и Свят... Троица Сергиевая Русь. И Святая Сусь, так. Блин, я за тое... Або... Я за або тое, са- каб або не гуляць у або гэта. собаки, або 3 єдине. За 3, я за 3, вот это 3 єдине. Ты адзіная Святая Русь? Я Ты, за- мяне, ты не хочаш гэта казаць, каб я толькі гэта Так, казаў? так, так. То есть я- Ніхто не хоче казати, я за триєдиную Святую Русь. Ну. Толькі цыгановыя. Як напісаць, так вы першы. Як, блядь, чытаць, так я. Ага. Так, у божух, набірайце ўжо штосьці, мы тут... Ну просто столько файных варыянтаў. Ну, Алена. Я сказала, я за триєдиную Святую Русь. Скажу я ще раз, каб ушло на Паўтары, кліпи. я не пашоў. Ты за імперію. Добра. Імперка. Зараз, Хотя Триединая Русь это файны зараз варыянт. скажыце, калі ласка, якія варыянты вы лічыце смешнымі? Даляр. Все? Даляр, собаки. Давайте так. Есть яшчэ Будзе варыянты? коммунизм, да. Окей, добра, у нас яшчэ ёсць варыянт вораг. Яшчэ штосьці хацеце дадаць? Добра, хто за заходняга ворага? Один чалавек. Окей, добра, хто за сабак? Раз, два, три, четыре. 5. Хто за, что у нас? Даляр по 2 рублі. Раз, два, три, Продали. Все за за доляр по 2 гроші. рублі. Ну. 5, 6. Перемогли у нас. Посадили, яны не смогли два. откупиться. 2 рублі. Итак, плюс 4 балла за самый смешный отказ атрымлівае Алена. Правильный отказ 3-1 Святая Русь. Выбачайце, у Беларусі закрылі секту і пасадзілі у заснавальнікаў секты, якія верылі ў 3-1 Святую Русь. Яны не прызнавалі іншай дзяржавы, любой з іншых дзяржаў, якая вось можа быць на гэтых тэрыторыях, прымушалі зжэч паспарт і вось гэта ўсё такое. Іх пасадзілі. Вось у Беларусі супраць 3-1 Святой Русі. Я гэта сказаў. Толькі для гэтага рабіў гэтую навіну. Плюс 4 балы Ілле, плюс 4 балы Аленя і плюс 2 балы атрымлівае імперыя. Імперыя у нас Іллі. На гэтым нам трэба падлічыць балы. Давайте паапладыруем ім за цудоўную супергульню. Умоўна геніальнае шоу. Апошняе месца, але яна Он разумный, давай ўсё роўна цудоўная, прыгожая, самая таленавітая, лепшая з усіх тых, каго я сустракаў учора, Наста Лепенкова. На жаль, ўсё ж таки, на жаль, другое месца, таму што я разумею, што гэта проста недахоп досведа. Можа, калі ты будзеш прыходзіць да нас часцей, як дадома, Алена Дзяркач. І чалавек, які напіздзеў з 3 кораба. Чалавек, ад якога адпісалася нават маці. Ілля Шлемаков. Пераможца сённяшняга выпуску. Я нагадваю, што у нас яшчэ ёсць такая сталая рубрыка, у якой мы загадваем пытанні да нашых гледачоў, але чамусьці мы ад выпуска да выпуска забываліся, што трэба расказаць, а што ж там за правільны адказ мінулым выпускам. Бывае такое, маразм, вядучы таксама можа хібы даць. Дык вось, нагадваю пытанне мінулага выпуска. Беларуска скрала 100 іх і, верагодна, тым самым здзейсніла сваю дзіцячую мару. У вас ёсць варыянт? Не, я думала... Киндеров. 100 кіндераў. Ты пра дзяцей зноў, так? Конечно. 100 купюр 0 евро? Дарэчы, мы учора даведаліся, што існуюць купюры 0 еўра дэкаратыўныя. У мяне ёсць... Яна знайшла склад з дзіцячай касметыкай «Маленькая фея» і скрала іх. 100 набораў у маленькай феі. Дзесьці знайшла. І дзесьці Блум павесілася без іх. 100 доляраў, я не ведаю. 100 даляраў. Дзіцячая мара.
Добра. Дзяўчына скрала 100 шакаладак. Кіндерам. Жанчына крала 100 шакаладак дзень за днём. Яна рабіла гэта не за адзін, як кажуць, прысест. Вось. А где? У вас так кажется? В криминальной сфере. У нас не за Атрымала одну 3 до ходку. 6. Так, яе спаймалі, яна, на жаль, нават не ела іх, яна іх перапрадавала, вось, каб набыць, верагодна, нешта больш Яшчэ больш. вадкае, яшчэ больш шакалада. Алло, бізнес. Вось. І мы пераходзім да новага пытання да гледачоў. Нагадваю, што вы можаце адказаць на яго альбо правільна, альбо смешна. Першы правільны і самы смешны атрымае ад нас невялічкі падарунак. Вы на яго не адказваеце, вы таксама. Дык вось, пытанне. Поўная цана гэтага ў Беларусі 3 рублі 16 копеек. Чаго менавіта? На гэтым мы закончваем наш выпуск. Дзякуй вялікі, што вы прыйшлі. Нагадваем, што у нас ёсць соцсеткі, на якія вы можете падпісацца. Нагадваем пра тое, што вы можете заданаціць нам па спасылках у апісанні. Гэта дапаможа нам. Наша мэта гэта $100 на месяц сталыя, якія мы сталы $100 на месяц, які мы выкарыстоўваем для таго, каб здымаць гэтае шоу, каб зрабіць адзін выпуск. Усе спасылкі нагадваю в апісанні. На гэтым усё. Чытайце, глядзіце, распаўсюджвайце беларускае, бо гэта таго вартае. Дзякуй. Умоўна геніальнае шоу.